Жыў Леанід, голас партызан. За роску гангустую траву, дзім няспынны шум дубоў, знайшлі тут вечны супакой, і я, і шэсць мыслей. Кароткі мелі мы загад стаяць, каб вораг не прайшоў, не адступілі мы назад, ні я, ні шэсць маіх сяброў. Як бліскавіцы з навальніц, гарэлі тут агні агнёв, а вы знішчалі чужаніц, і я, і шэсць маіх сяброў. Наш партызан спіл увесь атрад, дакончыць ворага прыйшоў, не сталі толькі з імі ўрад, ні я, ні шэсць маіх сяброў. Хоць мы ляжалі да лапах, хоць не маглі мы стаць зноў, сціскалі зброю мы ў руках, і я, і шэсць маіх сяброў. Са зброяй гэтай баявой нас пахавалі ля дубоў, знайшлі тут вечны супакой, і я, і шэсць маіх сяброў. Калі айчына клікне вас, не дайце ворагу шляхоў, як не давалі мы ў той час, і я, і шэсць маіх сяброў.